У першы дзень паломніцтва мы дойдзем з Варшавы да Мінска Мазавецкага і будзем адпачываць у гэтай цудоўнай парафіі. Пройдзем 30 кіламетраў, будзем шмат маліцца, а напрыканцы дня нас чакаць будзе гасцінны пробаш і абяцаў падрыхтаваць грыль. Другі дзень паломніцтва гэта будзе маршрут, які пачнецца з Мінска Мазавецкага, і на абед затрымаемся ў парафіях Мрозы, пройдем бадай каля 15 кіламетраў, а ўсяго разам на другі дзень пілігрымавання мы праходзім 31 кіламетр. І ў гэтым цудоўным касцёле адпачнём, памолімся, перакусім і пойдзем далей. Лексін – гэта парафія, у якой пілігрымка затрымоўваецца на другі дзень. Мы ўжо пройдзем 60 кіламетраў. Тут, як сказаў пробаш, як Бог дасць, то парафіяне усіх разберуць па хатах. Сябры, далучаемся да супольнага пілігрымавання.